Расійская авиакомпания «Аэрофлот» адмяніла два ранішнія рэйсы паміж Менскам і Масквой. Пры гэтым больш познія вылеты і прылёты, запланаваныя на другую палову дня, у раскладзе пакуль застаюцца. Напярэдадні на авиакампанію здзейснілі хакерскую атаку, да якой у тым ліку былі датычныя беларусы. Паводле выдання РБК, учора «Аэрофлот» адмяніў больш за 100 рэйсаў і зазнаў стратаў мінімум на 250 мільёнаў рублёў. Перад гэтым авиакампанія паведаміла пра збой у працы інфармацыйных сістэмаў. Адказнасць за кібератаку на сябе ўзялі група хакераў Silent Crow і кіберпартызаны. Апошнія адзначылі, што такім чынам падтрымалі Украіну ў барацьбе з расійскай агрэсіяй. Пра палітычныя і эканамічныя вынікі хакерскай атакі на «Аэрофлот» у студыі «Белсат» разважаў палітычны аналітык Ігор Тышкевіч. Вашай увазе фрагмент размовы. Гэта зніжэнне ролі сталіцы ці сталіцу Расійскай Федэрацыі Петербурга і Масквы як транспартных хабаў, як цэнтраў прыцягнення і як таго, што ўспрымаецца як ікона якасці жыцця і як бяспечная тэрыторыя. Прынамсі, частка насельніцтва бачыць, што вынікі вайны ёсць. А кагось адпачынак накрыўся медным тазам, прабачэнне за грубасць позі, штосьці яшчэ. За год у Беларусі выявілі больш за 3,5 тысячы выпадкаў захворванняў на гепатыт. 2/3 з іх гепатыт С, што перадаецца праз кроў інфікаванай асобы. Такія звесткі былі агучаныя падчас прэс-канферэнцыі, прысвечанай сусветнаму дню барацьбы з гэтую хваробаю. Паводле прадстаўніцы Рэспубліканскага цэнтру гігіены і эпідэміялогіі Ірыны Глінскай, колькасць хворых на гепатыт Б зніжаецца, у той час як тэндэнцыі, датычныя вірусу С, не змяняюцца. Часцей носьбіты інфекцыі мужчыны, каля 60% ад усіх хворых. Асноўныя шляхі заражэння – палавы, інструментальны і перинатальны. Доля людей, которые заражаются половым путем, она каждый год превалирует. То есть это где-то около 50% случаев. Важно, чтобы твой партнер или твоя партнерша были проверены на гепатит, и вы сохраняли верность друг другу. Працягваюцца аднаўленчыя працы пасля валу грунту ў мікрараёне Вярхоўя ў Віцебску. На месцы інцыдэнту працуюць 30 працаўнікоў МНС, 5 адзінак тэхнікі і будаўнічыя службы. По поручению министра по чрезвычайным ситуациям выехал к месту обмыва грунта с последующим обрушением хозяйственных построек. Городской комиссии по чрезвычайным ситуациям организована работа инженерной техники, обеспечена охрана места обрушения. Апроч таго, службы правялі інструктаж з мясцовым насельніцтвам. Жыхарам мікрараёну патлумачылі захады бяспекі і апавялі пра ўвесь фронт запланаваных працаў. Абвал грунту ў мікрараёне Вярхоўя адбыўся 26 ліпеня. Бераг споўз у дзвіну з некалькімі гаспадарчымі пабудовамі, дарогай і дрэвамі праз моцныя залевы. Пацярпелых у выніку інцыдэнту не было. Прынамсі, 16 асобаў загінулі і 35 атрымалі раненні ў выніку расійскага авіаудару па папраўчай калоніі ў Запорожскай вобласці. Паводле мясцовых уладаў па рэгіёне акупацыйнае войска выпусціла не меней за 8 фугасных авіабомбаў. Адметна, што расійская атака па папраўчай установе адбылася ў 3-ю гадавіну тэракту ў Аленаўцы, калі ў выніку удараў па бараках з украінскімі палоннымі вайскоўцамі загінулі 56 асобаў. Пра 3 загінулых і 7 пацярпелых у выніку сённяшняй расійскай атакі паведамілі і ў Днепрапетроўскай вобласці. У Каменскім часткова разбураны неэксплуатаваны 3-павярховы будынак і пашкоджаная радзільня ды аддзяленне гарадской лякарні. У выніку удараў беспілотнікаў па адной з грамадаў Сумшчыны пашкоджаныя жылыя будынкі, дом культуры і крама. Дональд Трамп траціць цярплівасць. Амерыканскі прэзідэнт заявіў, што расчараваны Уладзімірам Пуціным і ягоным нежаданнем спыняць агрэсію супраць Украіны. Таму скарачае раней агучаны тэрмін 50 дзён на спыненне агню да 10-12 дзён, пасля чаго абяцае рашучыя дзеянні супраць краіны-агрэсара. Пра гэта Трамп заявіў падчас сустрэчы ў Шатландыі з прэм'ер-міністрам Вялікай Брытаніі Кірам Стармерам. Я нібыта заўсёды вельмі добра ладзіў з Пуціным. Мы размаўлялі з ім 4 ці 5 разоў, дыскутавалі, абмяркоўвалі, думалі, што дамаўляліся. А потым прэзідэнт Пуцін выходзіць і пачынае запускаць ракеты па якім-небудзь горадзе, як Кіеў, і забівае мноства людзей у доме састарэлых ці дзесьці яшчэ. Целы ляжаць па ўсёй вуліцы. Я расчараваны ў прэзідэнту Пуціну, вельмі расчараваны ў ім. Так што нам давядзецца падумаць, я збіраюся скараціць тыя 50 дзён, якія я яму даў, да меншага тэрміну, бо думаю, я ўжо ведаю ягоны адказ і тое, што ён будзе рабіць.
50-дзённы тэрмін для Владимира Путина Трамп агучыў 14 ліпеня. Тады прэзідэнт ЗША заявіў, што калі Масква не пойдзе на пагадненне наконт спынення агню, Вашынгтон увядзе 100% другасныя мыты супраць Расіі і яе гандлёвых партнёраў. І вяртаемся да падзеяў у Беларусі. 9 асобы загінулі ў выніку аўтамабільнай аварыі ў Капыльскім раёне Менскай вобласці. Здарэнне адбылося напярэдадні ўвечары непадалёк ад вёскі Інтэрнацыянал. Згодна з папярэдняй інфармацыяй, 66-гадовы кіроўца Сітраэна на грунтовай дарозе не даў рады кіраванню. Аўта з'ехала ў левы кювет, дзе перакулілася. Кіроўца і 69-гадовы пасажыр загінулі на месцы. Падрабязнасці трагедыі цяпер высвятляюць следчыя. Яшчэ адна сур'ёзная аварыя адбылася напярэдадні ў Жлобінскім раёне Гомельскай вобласці. Там на трасе перакуліўся цяжкавік, які перавозіў кароў. Паводле папярэдняй інфармацыі, прычынаю здарэння мог стаць шквалісты вецер. Каровы ў выніку аварыі не пацярпелі, а вось кіроўцу цяжкавіка даставілі ў раённы шпіталь з траўмамі. У Міністэрстве прыроды паведамілі пра новы выпадак мору рыбы. Мінімум 6 мёртвых карасёў выявілі эколагі ў сажалцы ў вёсцы Ведрыца Чэрвінскага раёну. Пры гэтым іх можа быць значна болей. Рыбу працягваюць збіраць. Мёртвых асобінаў перадалі для аналізу ў ветэрынарную клініку. Таксама спецыялісты ўзялі пробу вады. Папярэдняй прычынаю мору эколагі называюць несанкцыянаваны выкід хімічных рэчываў, забруджання вадаёму сцёкамі водамі ці хваробу. За апошні тыдзень Міністэрства прыроды паведамляла пра мінімум 3 выпадкі масавай гіблі рыбы ў вадаёмах каля Менску, у Барысаве і ў Гарадзенскай вобласці. Усяго месяц застаўся, каб паспець адпачыць на моры да канца лета. Карэспандэнты нашага сайту зрабілі агляд, куды і за колькі можна паехаць без візы. У разліку ўзялі сярэднестатыстычную сям'ю з 2 дарослых і 1 дзіцяці. Калі у вас няма візы, то найбольш відавочныя варыянты для адпачынку на моры – Грузія, Турцыя, Егіпет, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты і Расія. Мінімальныя цэны пуцёвак з пералётам у гэтых кірунках пачынаюцца ад $900 за асобу. Калі казаць асобна паводле краінаў, цяпер найтанней будзе адпачыць у Эміратах. Яшчэ з бонусаў крыштальна чыстая вада і сезон распродажу. З мінусаў высокая тэмпература і вільготнасць. Турэччына адваротны бок Эміратаў. Тут акурат пік турыстычнага сезону, а значыць шматлюдна і дорага. Затое не так спякотна, як у Эміратах. Грузія адрозніваецца дасяжнасцю і магчымасцю самастойна зарганізаваць адпачынак. Ёсць беспасярэднія пералёты, можна паразумецца па-расейску, а кошты невысокія. Попыт на Егіпет спадае. Дабірацца туды пасля ўвядзення санкцыяў стала цяжэй і даражэй. Пра іншыя кірункі марскога адпачынку, дасяжныя беларусам без візаў, чытайце на нашым сайце belsat.eu. Беларусы, якія паселіліся на Падляшшы, адраджаюць архаічны спосаб пчалярства. Уля і Ілля, вядоўцы праекту Белсата «Падляшскія вакацыі», пазнаёміліся з Маркам і Аксанаю, якія пераехалі з Беларусі ў падляшскую вёску і займаюцца папулярызацыяй старадаўняга рамяства – бортніцтва. Фрагмент новага выпуска падляшскіх вакацыяў напрост цяпер і ў інстаграм-аккаунце Белсата. Добрый день. Добрый день. Мы тут зашли, так ходим. Это Оля. Марek. Я Илья. Marek. I my chodzimy po Podlaszu. I tutaj znaleźli na derbi takiej ciekawy sztoś. Ну, на Подляшшых это якби незвычайная рэч. Oj, tak, tak. Гэта борт. Хадзем покажу. No dobra. Гэта вось колода, і ўнутры там выбрана такая камора для того, каб там пчолы жылі. Так, гэта старадаўняе, можа і тысячалетняе такое пчалярство. Зараз вам покажу, што знаходзіцца ўнутры. O, jak burczyt. Żywe. Борщ. Это целое место. Да, ты погляди, какие. Да. И вы их мед едите? Так, по осені можна трошки взяти у пчолок. Звычайная лоўля рыбы на Прыпяці для беларусаў Кацярыны і Владзіміра Варанцовых скончылася буйною здабычаю. Сужэнцы злавілі сама даўжынёю больш за 2 метры. Аднак, сфотаграфаваўшы гіганта, выпусцілі яго на волю. Як гэта было, паглядзім разам у рубрыцы «Без каментара». Держи его, держи, держи! Вот эта машина! Смотри, как он плывет, смотри, смотри, смотри. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся, ды заклікаю падпісвацца на садсеткі Белсату і да актыўнасці пад нашым выпускам у Ютубе. Але не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.